Саміт усходняга партнёрства яшчэ раз пацвердзіў няпростыя адносіны Беларусі і Еўрасаюза. Сярод кіраўнікоў усходнееўрапейскіх краін не было толькі Лукашэнкі. Чорны спіс ЕС зачыніў яму ўезд на саміт у прынцыпе. Карыстаючыся сваім суверэнным правам, Беларусь вырашыла, што будзе прадстаўлена сваім амбасадарам. Заўтра ён зможа ўдзельнічаць ва ўсёй праграме саміта, на ўсіх пленарных паседжаннях, калі гэтага пажадае. Але і амбасадара Гайсёнка на саміце не дачакаліся. Беларускія ўлады адмовіліся адпраўляць нават яго. Маўляў, арганізатары саміта дыскрымінавалі Беларусь, не запрасіўшы амбасадара на святочную вячэру. Зато беларуская апазіцыя скарысталася высокімі мерапрыемствамі на поўніцу. Беларуская тэматыка неаднаразова падымалася і на паралельным самітам мерапрыемстве – канферэнцыі АБСЕ. Беларускі дэсант у Варшаве ўключаў палітыкаў, сярод іх 4 былых кандыдатаў у прэзідэнты і сваякоў палітычных зняволеных. Галоўны мэсэдж, што трэба рабіць Беларусі. І мы прапануем пакроковую стратэгію. Першы крок – вызваленне і рэабілітацыя палітычных вязняў. Другі крок – свабодныя выбары па стандартах АБСЕ. І трэці план фінансава-эканамічнай дапамогі для Беларусі. Польскія палітыкі нават дапамаглі беларускім калегам сустрэцца з Ангелай Меркель і прэзідэнтам Еўрапейскага савета Германам Ван Рампеем. Дзякуй, спадар прэм'ер-міністр, за арганізацыю сустрэчы з беларускай апазіцыяй. Я высока цаню яе адважную працу ў Беларусі. Палітыка ЕС вельмі ясная. Мы чакаем прагрэсаў, дэмакратыі і правах чалавека. Перш за ўсё, неадкладнае вызваленне палітычных зняволеных і пачатак дыялога з апазіцыяй. Сам беларускі кіраўнік па-ранейшаму адмаўляецца прызнаваць наяўнасць палітычных зняволеных, але працягвае вызваляць палітычных апанентаў аднаго за адным. Зрэшты, эксперты і не чакалі ад саміта прарыва ў адносінах і паразумення па гэтым пытанні. На сёння я не бачу абсалютна нейкіх прызнакаў таго, што гэты саміт дапаможа пабудаваць новыя адносіны з еўразвязам. Увогуле можна сказаць, што Беларусь на сёння ў прынцыпе амаль што не ўдзельнічае ва ўсёй ініцыятыве ўсходняга партнёрства. Некаторыя з усходніх суседзяў ўжо пачалі перамовы з Еўрасаюзам пра бязвізавы рух і зону свабоднага гандля. Тым часам Беларусь працягвае наракаць на маруднасць усходняга партнёрства. Тым не менш, стаўкі падняліся. Цяпер Еўрасаюз у абмен на рэформы абяцае да 9 мільярдаў долараў дапамогі. Тонкая палітычная гульня працягваецца. Андрей Елисеев, Еврорадио.